На сувязі Ілля Маліновскі, які знаходзіцца ў самым пекле, можна сказаць, падзеі разгону. Ілля, што адбываецца, дзе ты знаходзішся? Ну, я отрываю то, что аккуратно на скрыжаванні с МКАДом знаходзіўся. Тут літаральна 15 хвілін тому разогнали тых, хто паспеў прайсці за МКАД. Вот, причем я, на жаль, не бачыў, як это адбывалася, бачыў толькі фактычна тое, што людзі беглі праз такую, ну, праз праход, праз дарогу, да, праз Мірошніченка вуліцу. Потым адтуль ужо чалавекі перайшлі на, зноў жа пад мостом, да, то бок яны перайшлі на гэты бок, як бы у нутр кольцевой дороги и пачалі наўпрост страляць па людзях. То бок нават па тых, хто быў з іншага боку ад іх, просто цэпліцца і страляць. Я вам скажу, что ощущения як бы такие не вельмі прыемныя, калі ты бачыш, што на тебе наставляюць зброю, да, і потым бачыш стрэлы. Іх было даволі шмат, былі і светлашумавыя. Люди поразбегліся по дворах, тут, до речі, для вот таких вот разбегания у вельми зручное место, потому что все дворы амаль что открытые. Вот. И на этот момент можно сказать, что так, все, побегли люди. Я так само буду рухаться. Ситуация такая, что зараз было такое, ну, затишье, может, хвилину 7. Вот. И это, я подозреваю, что чекали. Просто как подъехало узмацнение, как почать зачистку по горах. Вот. І через все вот зараз війна почнеться, тому що люди починають з усіх боків утікати. Вот. Стрілів пакуль нема. Ну, але такі черзі були от під час, коли розганяли всіх, хто стояв по узгорках каля МКАДу. Ілля, мы бачым, што вельмі шмат сёння менавіта сілавікоў гэтак званых, а ці можаш акрэсліць, што гэта за структуры? Бо многія гавораць пра тое, што гэта вайскоўцы. Ці можна гэта пацвердзіць? Я ведаю, што вот зараз конкретно со зброей конкретно страляли люди, у якіх на спинах вот эти трохутники такие салатовые. Я так разумею, что это алмаз. Вот. Черных, на жаль, я идентифицировать не могу, потому что, ну, черная форма, а люки, як принято их называть, то же самое. Кто это? Як бы тут только адмыслоўцы, на жаль, я у гэтым не. А што датычыць вось гэтай інфармацыі пра тое, што наўпрост у полі людзей затрымлівалі, ці гэтых затрыманняў было шмат, як гэта выглядала таксама? И на мои вочы 1002-3 поспела пройти под МКАДом туды у бок Куропатов. Ну, а там, як мы ведаем, поле. И они там в этом поле стали и чекали, покуль іншие прийдуть. Але інших уже не пустили, бо подъехали бусы, автозаки. И все просто як бы размерковались по вот этих узгорках там, вокол. Вот. Тому, ну, атрымліваецца, што з іншага боку кольцевой дороги ўжо так, што гэта не трапіла на мае вочы. Пад'ехалі іншыя калоны тэхнікі, і іх там сапраўды зачистили вельмі так, літаральна за некалькі хвілінаў. Просто вот, было бачна, як людзі пабеглі, і потым з'явіліся у гэтых чорныя са зброяй, там, алмазаўцы. І акурат, спадарства, вы можете бачыць гэтае відэа з Курапатаў, акурат пра тое, што мы зараз кажам і размаўляем. Вы самі бачыце ўсё сваімі вачамі. Бачым гэтыя кадры, бачым таксама ўжыванне вось светла-шумавых гранатаў. Ілля, таксама вось адзін з нашых гледачоў піша, што рух з лагойскага кірунку перанакіроўваюць на МКАД-2. Знаходзячыся на месцы, навошта гэта патрэбна? Навошта рух перанакіроўваюць на МКАД-2? Слушайте, ну, я, конечно, вы меня зараз поставили просто в такое становище, что я просто не разумею, на что это робить. Я могу это разуметь, когда они хотели подогнать сюды додатковую технику, але
атрымліваецца, што праезды акуратныя, яны вольныя, то бок падагнаць тэхніку няма праблемаў. Это тая сітуацыя, калі ўсё вакол як бы для пад'езду адкрыт, таму што людзі рэальна рассеяны паўсюль, яны па узгорках, па дварах, і шчыра не разумею, навошта, тым больш, што Мірошнічэнка, напрыклад, не перакрытая. Увесь час стаяць машыны, сігналяць, і стаялі ўвесь час нават падчас выбуху гранатаў. Тут хіба ўвогуле вельмі цяжка зразумець і знайсці нейкую логіку ў гэтых вар'яцкіх дзеяннях. Вось калі мы бачым гэтыя кадры, тое, што адбываецца цяпер у гэтым полі каля Курапатаў, адбываецца нейкае такое, як у сенсацыйным фільме, паляванне на жывых людзей, па сутнасці. Ілля, таксама даходзіла інфармацыя, з'яўлялись кадры пра тое, што гэтак званыя сілавікі ўжываюць пейнтбольныя стрэльбы і абстрэльваюць вось з гэтых куляў, шарикаў фарбавых пейнтбольных пратэстоўцаў у дварах. Ці пра гэта штосьці ведаеш таксама? Пакуль я, на жаль, я так не бачыў ні пафарбаваных людзей, ні тых, у якіх гэта трапіла, але ёсць спадзяванне, што я распавядаў, што наўпрост шлі і стралялі ў людзей, які былі з іншага боку ад дарогі, ад Мірошнічэнка. Есть спадзяванне, што все-таки это была зброя не там боевая, да, не з гумовымі кулямі. Это были хотя б пейнтбольные, але вот каб у кого-нибудь потрапило, то я не бачу. Таксама сёння вось многія пра гэта кажуць і пішуць у сацыяльных сетках, што гэтае затрыманне адбываецца надзвычай жорстка. Ці сапраўды гэта тое, што сёння неяк адрознівае дзеянні сілавікоў, ці гэта ўжо стандартнае дзеянне? Вот на мой погляд, ужо трэба нам забывацца насамрэч пра такія выказванні, як занадта жорстка ці менш жорстка. Нема этой катэгорыі гэтых, я лічу, таму што калі ты без зброі, на тебе налетаюць, пачынаюць лупіць дручкамі, то это жорстка ў любым выпадку. Калі ты глядзіш, я ж кажу, на человека узброенного, які просто месяца себе целить и страляя, ты при этом ничего не робишь. Это так само жестко. То бок, да, затрымлівалі тое, што я бачу. Затрымлівалі жорстка, збівалі, лупілі, дабівалі, але не ведаю, нема катэгорыі. У гэтых дзеяннях нема катэгорыі менш ці больш. Гэта просто па-за законам, на мой погляд, і ўсё. Таксама вось даходзіць да нас інфармацыя, што на Мірошнічэнка каля крамы Віталюр, каля Бікс і Экспабела на Баравой пачаўся хапун, пачаліся затрыманні, а калона бронетэхнікі рушыць у бок Курапатаў. Чаму гэта зноў жа Курапаты робяцца, чаму не даць людзям проста прыйсці, скласці кветкі і спакойна сысці? Навошта вось і так сімвалічнае месца рабіць яшчэ больш крывавым? Я думаю, что это не... Я думаю, что это недахоп адукацыі. Гэта недахоп ведаў гістарычных, недахоп выхавання. Это такі шэраг праблемаў, якія існуюць, на жаль, у пэўнай групы нашага грамадства. І тут апроч, не ведаю, шчыра, у мяне такое адчуванне, што яны жадаюць зрабіць не толькі каб былі у нас там у памяці Курапаты, да, як месца катаванняў, не толькі там яшчэ некалькі кропак па Мінску, а яны сваімі дзеяннямі робяць так, каб мы пасля таго, як зменіцца ўлада, каб мы увесь Мінск літаральна стаў вот такімі кропкамі пакланення. І я думаю, што ўжо мы вельмі блізка да гэтага, калі проста не будзе ў гэтым горадзе месцаў, дзе нельга будзе прывесці там умоўнага замежніка і сказаць, вот тут збівалі людзей, калі у 2020 годзе. Апроч, я зараз пажартую, апроч таго, што яны ставяць мэтай зрабіць найбольш кропак у Мінску для турыстаў, то я просто не вижу ні логікі, нічога больш.
Таксама вось усе гэтыя акцыі і затрыманні людзей адбываюцца ў кантэксце сітуацыі з каронавірусам. У Беларусі сёння 977 выпадкаў каронавірусу зарэгістраваных. Я так мяркую, як гэта выглядае вось па гэтых кадрах, што сілавікі тут не думаюць ні пра якую бяспеку. І затрыманні людзей гэта адбываюцца хаатычна і разганяюць людзей хаатычна. Па гэтаму не мае вось гэтага таксама думання пра тое, каб пазбегнуць хоць нейкага заражэння каронавірусам таксама. Ну, ведаеце, тут вельмі моцную ролю выконвае все ж таки як бы дзяржаўная палітыка. Да? Мы першую хвалю перажылі вот таким чынам і расслабіліся абсолютно все. Нават тых, хто лічыў, што трэба карантин, тых, хто сыходзіў у самаізаляцыю. И вот мне подается, что зараз это вот видовочно, то бок это зауважно. Да, люди сапраўды ходят усе у маски, на марши у масках. Але адчуванне, что этой маски не коронавируса, от того, как их не познали после, то бок было складаний после силовикам знайсці по відео, по фото, да, тых, кто удзельнічаў у акции. Коронавирус, мне подается, зараз настолько далёка адышоў, и в принципе, адзіны варыянт, напэўна, прыцягнуць чарговую увагу беларусаў да гэтай праблемы, да этой сур'ёзнай абсолютно праблемы, потому что калі зноў выкасіць коронавірус такую ладную частку насельніцтва, то не будзе каму жыць у новай Беларусі. Але толькі сам недаабраны кіраўнік краіны можа зноў заявіць пра казу, пра сыр яшчэ што-небудзь, і это, напэўна, адзінае будзе прыцягненне увагі людзей да гэтай праблемы. Але зноў жа, я так разумею, і па настроях, і па абмеркаваннях у натоўпе, все ж таки першаснае гэта даціснуць, дамагчыся таго, што мы ўжо трываем 26 гадоў і спрабуем з чаго вылезці, а далей будзем ужо вырашаць пытанні і іншыя, хаця, можа быць, это не зусім правильно. Ілля, вось таксама адзін з нашых гледачоў піша паведамленне, спадар Ігар кажа, што ну як ён стаміўся ад гэтага ўсяго, што адбываецца, бо асабліва, што гэта адбываецца на дзяды, калі трэба шанаваць продкаў, а вось такія рэчы каля курапатаў проста непрымальныя. І тут спадар Ігар піша, што застаецца толькі ўзяць вілы і выйсці хутка у хуткім часе. Што б ты сказаў наконт таго, што ўлады ўвесь час падкрэсліваюць, што вось пратэстоўцы не мірныя, што яны радыкальныя і гэтак далей. Як гэта выглядае? Ну, гэта выглядае натуральна неправдай, таму што зноў жа, я вельмі узрушаны людзямі, якія сапраўды гатовыя на адкрытае супрацьстаянне з сілавікамі, таму што яны стрымліваюцца так, як, ну вот бачна, яны гатовыя. Вот сёння нават пачаўся перазгон, знайшліся тыя, хто быў, відаць, ну, відавочна гатовы на супрацьстаянне на адкрытае, яны схапілі сметніцы, выкінулі іх на дарогі, відаць, такім чынам спрабавалі заблакаваць рух для бусікаў, да, і гэта дзеянне людзей, якія гатовыя да супрацьстаяння, але яны стрымліваюць. Ідуць на гэты канфлікт, таму што разумеюць, што як толькі эскалацыя адбудзецца, то адразу ж пачнуцца зусім іншыя дзеянні. І ўжо абсолютно неважна, 10, 20, 100 ці 200 тысяч нас будзе людзей на вуліцах, супраць гранатаў і зброі мы наўрад ці што-небудзь зробім, ну я маю на ўвазе баявую зброю. Таму не, натуральна, калі вяртацца да пытання, то натуральна ніякай агрэсіі з боку людзей звычайных няма. Агрэсія ёсць толькі з боку тых, хто гэтых людзей разганяе. Маё абсалютнае меркаванне, што, напэўна, ніхто так не матывуе і не арганізуе пратэстны настрой, як самі ўлады сваімі дзеяннямі. Дзякуй, Ілля, за гэты каментар. Ілля Маліноўскі, наш калега на сувязі з эпіцэнтру тых падзей, якія адбываюцца, абсалютна гэта тое, што мы бачым на кадрах, абурае. Толькі можна тут абурацца ўжо, не ведаю, няма словаў проста.